Усім прывітанне, з вами ізноў Кузьміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Ну і як мы вам абяцалі, у нас у студыі кіраўнік народнага антыкрызіснага ўправлення, намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінета Павел Латушка. Добрый дзень, спадар Павел. Добрый дзень, вітаю вас і ўсіх слухачоў і гледачоў. Ну, у нас з вами амаль рэгулярныя ўжо такія сустрэчы атрымліваюцца, не так можа быць, як хацелася б запланавана, там што там раз на 2 тыдні, але тым не менш. Спадар Павел, не магу не закрануць гэтае пытанне, ўсё ж таки як чалавек, як это там Ярмошына про вас сказала, які столькі гадоў у гэтай сістэме абласканы ёй быў. Я б хацеў вас, як абласканага гэтай сістэмай, спытацца ваше меркаванне наконт сённяшніх прызначэнняў Нацбанка, прэм'ера. Вот як вам это бачыцца? Бо я пачытаў, некаторыя ўжо нават убачылі у гэтым нейкія прыкметы лібералізацыі. Я думаю, што належыць таксама адказ і Ярмошынай. Ярмошына на працягу дзесяцігоддзя займалася фальсіфікаваннем выбараў у нашай краіне, што прывяло да фактычна стабілізацыі і ўзмацнення дыктатарскага рэжыму Беларусі. А сёння гэта таталітарны рэжым. У 2020 годзе яе фальсіфікацыі прывялі да таго, што пачалі здзяйсняцца злачынствы супраць чалавечнасці ў адносінах да беларусаў. Гэта забойствы, гвалт у турмах, гэта дэпартацыя не менш чым 300 тысяч беларусаў па дадзеных Арганізацыі Аб'яднаных Нацый. Гэта шматлікія тысячныя, 100-тысячныя злачынствы супраць беларускага народу. Пазней агрэсія супраць Украіны з тэрыторыі Беларусі. Гэта это вынік менавіта той дзейнасці, якую ажыццяўляла Ярмошна. Таму яна павінна перадусім прадумаць пра сваё сумленне, хаця я перакананы, што сумлення ў яе няма, але як юрыст, да якіх яна належыць, падумаць і аб адказнасці юрыдычнай за тыя злачынствы, якія яна здзейсніла. І, конечно, я магу все, што заўгодна прапусціць міма, абгрунтаваць, што я стараўся рабіць тое, што важна для дзяржавы, але абражаць беларусаў, называць беларусаў ідыётамі і смаркачамі, гэта падкрэслівае яе стаўленне, што для яе ёсць адна асоба, якую яна багатварит, гэта Лукашенко, і ёсць смаркачы і ідыёты беларусы. Вось такое стаўленне да беларускага народа. І гэта нібы кіраўніца цэнтральнай выбарчай камісіі, якая ўзначальвала гэтую камісію. Таму і зразумела, чаму гэтыя фальсіфікацыі адбываліся. Што тычыцца Турчына? Ведаю яго асабіста. Не раз прыходзілася сустракацца на розных яго пасадах. Яшчэ калі ён быў намеснікам старшыні карэлінскага райвыканкама, пазней ужо і намеснікам кіраўніка Мінскай вобласці, і віцэ-прэм'ерам, і гэтак далей. Ну што, скажу словамі Трампа, козырей в колоде карт у Лукашенко нет. Нема козыроў у Лукашэнкі. Ён прызначае тых самых. Калі ён кажа нам сёння, што адбылася змена пакаленняў, гэта ўсё хлусня. Таму што ён фактычна перапрызначае тых самых, просто мяняючы ім пасады, назвы, шыльды на кабінетах, якія будуць напісаны. Турчын быў першым віцэ-прэм'ерам, стаў прэм'ер-міністрам, быў кіраўніком Мінскай вобласці. Лукашенко іх называе маленькія прэзідэнты. Да? Я сам чуў, калі ён гэта казаў. Калі мы паглядзім, Галоўчынка быў прэм'ерам, стаў старшынёй Нацыянальнага банка. Паглядзім на віцэ-прэм'ераў, каго ён зняў? Петрышенко і прызначыў былога кіраўніка Мінскай вобласці Караніка. Вось адзін з змены. Міністра, вось толькі што інфармацыя, міністр будаўніцтва, якой он зняў з пасады, адначасова прызначыў памочнікам па Гомельскай вобласці. Нет козырей в колоде карт у Лукашенко. И Лукашенко это фактически своими назначениями сегодня и на прошлой неделе это признал. Нічога не зменится ў эканамічнай палітыцы Беларусі. Так, ёсць такі факт, што Турчын быў першым віцэ-прэм'ерам ва ўрадзе Румаса, які належаў да тэхнакратаў, да лібералаў. Дарэчы, калі мы паглядзім за гісторыю ўрадаў Беларусі, я думаю, найбольш ліберальную палітыку праводзіў урад Мясніковіча, калі тады ва ўрадзе працавалі Румас, першым намеснікам віцэ-прэм'ера, працаваў тады ўжо святой памяці Харкавец, міністр фінансаў, і з той жа Снапкоў, які падыгрываў у гэтым, ён быў тады міністрам эканомікі. Пазней найбольш ліберальны ўрад, зразумела, ўсе лічаць, гэта Румас, гэта прэм'ер, Ермалович, міністр фінансаў, якога саслалі ў Маскву, і гэта, дарэчы, усюды тут прысутнічае Калаур, не як член урада,
а як старшыня Нацыянальнага банка. І вось тут, я думаю, самая галоўная змена, якая адбылася, нават не на пасадзе прэм'ер-міністра, а на пасадзе старшыні Нацыянальнага банка Беларусі. Павел Владимирович Калаўра я ведаю вельмі добра. Гэта прабеларускі чалавек, які вельмі цікавіцца беларускай гісторыяй, калекцыянер. Ён збіраў вельмі шмат рарытэтных рэчаў, розных сведчанняў, звязаных з гісторыяй Беларусі. Цікавіўся, напрыклад, супрацьскім манастыром. Хто з беларусаў нас слухае у Польшы, вельмі раю наведаць гэту абарончага тыпу царкву, супрацьсельскі манастыр. Дарэчы, у аднаўленні якога дапамагаў яшчэ ўрад Кебіча і Шушкевіч, як кіраўнік прэзідыума Верховнага Савета БССР Рэспублікі Беларусь. Не сціпла скажу, што як амбасадар таксама я дамаўляўся з Саўчынкай, старшынёй Гродзенскага аблвыканкама, перадавалі матэрыялы на аднаўленне гэтага манастыра. Так што ён цікавіўся гэтым. Гэта чалавек такі прыхільны гісторыі, як старшыня банка, ён таксама выкупляў вельмі важныя рэчы для нашых музеяў. Банк, здаецца, Белвэб ён узначаліў, тады быў патронам нацыянальнага гістарычнага музея. Так што, але пра што я кажу? Калаўр зышоў у адстаўку, таму што ён ужо не ў стане быў супраціўляцца захадам урада па тым, каб трымаць, павышаць працэнтную стаўку. Ён на гэта, менавіта на гэтым настойваў, бо крэдыты сталі вельмі танныя, людзі пачалі шмат браць крэдытаў і пустых грошаў інвеставаць у эканоміку. Гэта ўсё надзмухае гэты пузыр эканамічны. Ну і фактычна яго прымушалі друкаваць сродкі. Сёння Галоўчынка і Турчын гэта будзе адзін голас у манетарнай палітыцы Беларусі. Галоўчынка, ён статыст, ён не асоба, ён ніколі такім не быў і не стаў, таму ён будзе выконваць тое, што скажа яму Лукашенко, што скажа адміністрацыя. Вельмі цікавая такая рэч, вось калі мы кажам, Лукашенко кажа, я аддам больш улады віцэ-прэм'ерам. Ну, я працаваў ва ўрадзе, ведаю, што такое куратар віцэ-прэм'ер. Цікава, што калі по протоколу расстаўляюць чыноўнікаў, то віцэ-прэм'ер стаіць вышэй, чым намеснік кіраўніка адміністрацыі Лукашэнкі. Але калі ўжо праводзіць нарады, то на нарады склікае намеснік кіраўніка адміністрацыі Лукашэнкі, і там сидзіць па правую руку віцэ-прэм'ер. Так што ўсё роўна будзе кіраваць Лукашенко. Зменаў не адбудзецца, бо гэты чалавек прасавецкі, гэты чалавек за тое, каб адміністратыўнай моцнай рукой кіраваць эканомікай. У нас адбываюцца нацыяналізацыі, канфіскацыі, так што пра развіццё эканомікі гаварыць не прыходзіцца, тым больш, што і санкцыйная палітыка ажыццяўляецца. А каб змяніць гэту санкцыйную палітыку, Лукашенко павінен змяніць унутраную і знешнюю палітыку ў кантэксце вайны супраць Украіны. Так што ўсё будзе залежаць ад Лукашенко. Гэта статысты. Гэта ўсё тая самая калода, якая вось мяняецца. Ну, Качанова засталася, Сергіенка застаўся. Ну што, усе тыя прозвішчы, нават Рыжанкоў паглядзіце. Ён быў першы намеснік кіраўніка адміністрацыі колькі гадоў там? 7, 8, 9 і стаў міністрам. Тое самае. Просто ваше меркаванне цікава. Днямі Белпол агучылі такую інфармацыю, што нібыта прыйшло распараджэнне кіраўнікам розных прадпрыемстваў, што можна... Байпол, здаецца. Байпол. Белпол. Про тое, што можна браць на працу тых людзей, якія запятналі сябе ў 2020 годзе, паставіўшы подпіс падчас вылучэння збора подпісаў за альтэрнатыўных кандыдатаў. Гэта разуменне крызісу ці как бы супакоіліся ўжо пасля 20-го? Ці што? Гэта праблема эканамічнага характару, гэта недахоп працоўнай сілы ў Беларусі. Выклікі, якія галоўныя сёння стаяць перад Лукашенко, гэта той выклік, што няма каму працаваць. Шмат людзей з'ехала. Вось я быў у пятніцу на паседжанні рабочай групы двухбаковай беларуска-польскай па пытаннях легалізацыі беларусаў. Узначаліваў беларускую дэлегацыю. З польскага боку это кіраўнік управлення па справах замежнікаў, міністр Цытрыновіч. Ён агучыў такую лічбу, што ў мінулым годзе легалізавалася ў Польшы 48 тысяч беларусаў. Это толькі ў Польшы. Першая легалізацыя, першая падача на карту. Так. 48 тысяч толькі за мінулы год. 4 тысячы за студзень. Ён лічыць, што дынаміка захаваецца ў гэтым годзе. Людзі выязджаюць, пакідаюць Беларусь, нема працоўнай сілы, выязджаюць, пры ўсёй павазе да тых, хто застаецца, але шмат выязджае такіх здольных да працы, больш крэатыўных, больш адукаваных, бо яны шукаюць лепшага жыцця і сацыялізацыі тут у еўрапейскіх краін. Таму гэта галоўны выклік, які прымушае Лукашэнку змяняць палітыку ў справах працаўладкавання тых, хто падпісываўся за кандыдатаў,
сепаратыстаў, які былі супраць Лукашэнкі. Ну ён паспрабаваў запрасіць замежнікаў, там не ведаю, з В'етнама ці адкуль там, з Таджикістана, Туркменістана, але з гэтым нічога не атрымалася, бо па-першае, заробкі ў Беларусі адны з самых ніжэйшых на абшары еўразійскай эканамічнай супольнасці і нават СНД. Так што заманіць грашыма не атрымліваецца. А па-другое, іх якасць, падрыхтаванасць, кваліфікацыя вельмі слабая. Таму яны не запатрабаваныя на беларускім рынку. А можна больш падрабязна пра гэтую дзейнасць групы, створаную вось пры міністэрстве ўнутраных спраў? Наколькі я разумею, это тая ж самая група, якая была год таму. Яна была паўстала в 2021 бадай жа годзе і працавала, пазней перапынак наступіў. Вось фактычна гэта аднаўленне працы гэтай групы пасля некаторага перапынку, хаця білатэральныя сустрэчы былі пастаянна і з міністэрствам унутраных спраў, намеснікам міністра Душчыкам, і з міністрам Цытрыновічым, кіраўніком управлення па справах замежнікаў, міністэрства замежных спраў. То есть гэта пастаянная праца ідзе. Зараз яна больш сістэматызаваная. Будзе аформлены протакол па ўсіх тых запытах, якія мы поставілі. Ну, запыты, напрыклад, travel document. Ён выдаецца сёння там на 1 год. Мы ставім пытанне, каб ён выдаваўся на большы тэрмін. Міністр не адказаў, якое будзе рашэнне, але, напэўна, яны будуць выдаваць там на 2, на 3. Я прасіў на 5 гадоў, каб уже людзі менш хадзілі за гэтым дакументам. Пытанне звязанае, калі у вас скончыліся старонкі ў пашпарце, ці ёсць права атрымаць гэты дакумент для падарожжаў, бо гэта не прапісана ў заканадаўстве. Мы дамовіліся, што управленне па справах замежнікаў будзе трактаваць заканадаўства, а не ўносіць змены, бо калі ўносіць змены ў закон, то гэта працэдура можа доўжыцца год. І мы спадзяёмся, што ў выніку мы атрымаем станоўчы адказ. Рэгістрацыя дзетак, якія нарадзіліся ў беларусаў бацькоў. У нас ёсць праблемы, я нават ведаю такія прыклады канкрэтна, калі бацькі не маюць яшчэ таксама легалізацыі. У Польшы нарадзілася дзіцянётка і не могуць зарэгістраваць гэтае дзіцянётка. Ён сказаў, што ён даў даручэнне, і альбо гэта даручэнне зараз будзе паўторна накіравана ваеводам, каб ваеводы індывідуальна падыходзілі да гэтага пытання і выдавалі дакументы, якія сведчаць асобу маленькага беларуса альбо беларускі, якая нарадзілася на тэрыторыі Польшы. Таму, калі у вас ёсць такая праблема, пішыце як бацькі заяву ваеводзе. Калі гэтае пытанне не вырашаецца, пішыце адразу нам у кабінет, і мы будзем тады рабіць інтэрвенцыю ва ўправленні па справах замежнікаў. Ну, даволі шмат пытанняў, які мы абмяркоўвалі. Дарэчы, выйшла камунікацыя ў кабінеце, у тэлеграм-канале можна пачытаць. Ну так, дарэчы, акурат такі на гэтую тэму допіс днямі рабіў вядомы наш беларускі музыка Сергей Доўгушаў, які год змагаўся за тое, каб ось дачка, якая нарадзілася тут у Польшчы, у ёй выдалі, ну, дакладней, каб у дакументах, у карце пабыта было указана, ну, как бы, месца там ці прыналежнасць да якой дзяржавы, таму што і далі карту побыта, а дзе вот там месца там Беларусь, было написано просто там 3 крыжочки. Ну, я першы раз чую про эту праблему, давайте е будем высвятляць. Вось год яны змагаліся, і ён напісаў буквально днямі пост, што нарэшце атрымалася гэтую праблему вырашыць. Ну, дарэчы, важная навіна, хаця, конечно, она зноў адкладваецца. Я тут я ведаць, чалавек такі аптыміст і працую на станоўчы вынік усюды, дзе толькі гэта магчыма. Для мяне ордер на арэшт Лукашэнкі таксама станоўчы вынік, правда, для яго негатыўны. Але вось калі мы кажам пра змену заканадаўстве дзеля таго, каб паскорыць працэдуру афармлення гэтых дакументаў, бо ёсць чэргі. Мы ведаем праблему ў Вроцлаве, неаднойчы я выязджаў, дарэчы, па нашай просьбе і кіраўнік ведомства па справах замежнікаў Цытрыновіч туды, і мы знаходзімся ў камунікацыі з дыаспорай ў Вроцлаве. Калі праблемы захоўваюцца, трэба пісаць. Яны спасылаюцца на недахоп кадраў, у іх не хапае людзей, бо шмат замежнікаў прыехала ў адначассе, у адзін момант прыехала сотні тысяч украінцаў і сотні тысяч беларусаў. І тут, конечно, іх можна зразумець, але праблема грамадзяніна чалавека, яна ж перадусім. Да, зразумець мы агульную праблему можам, але калі чалавек не мае дакумента, не можа працаўладкавацца, калі не можа накіраваць дачку ці сына ў школу, ну гэта ж датычыцца канкрэтнай асобы, яе трэба вырашаць. Так вось, зараз яны будуць уносіць змены ў закон аб замежнікаў, правда, абяцаюць нам трошкі ўжо доўга, але ўсё ж такі пазітыўная навіна, які прадугледзіць магчымасць электронным спосабам падачы заявы на атрыманне легалізацыі ў Польшчы. Электронная заява, электронны подпіс, і пазней вас будуць выклікаць толькі для адпячаткаў пальцаў. Калі будзе недахоп нейкіх дакументаў,
пры гэтым візіце вы дапаўняеце гэтыя дакументы, а ўжо апошняе прыходзіце за самім дакументам. Ну і спадзяемся, што гэтыя дакументы будуць выдавацца на больш працяглы тэрмін, каб менш разоў трэба было хадзіць. Нават моя сітуацыя, жэнеўскі пашпарт, ID, я мушу хадзіць кожны год альбо за пашпартам, альбо за ID, альбо за пашпартам, альбо за ID. Кожны год збіраць дакументы, кожны раз хадзіць. Ну, я сказаў прыклад, я нават намесніку міністру ўнутраных спраў паказваў, вось глядзіце, мой жэнеўскі паспарт, вось ID. І я павінен так вось кожны год хадзіць. Все гэта разумеюць, трэба мяняць закон. Ну, спадзяемся, што гэта адбудзецца. Ну да, это тое ж самае, як мне Ігор Кізім сказаў на пытанне, чаму ўсё ж таки пытанне легалізацыі беларусаў, асабліва тых, якія ваявалі за Украіну, каліноўцаў, і такія праблемы ва ўкраіне там патрабуюць даведку з Беларусі про тое, што яны там несудзімыя. Вось гэтая праблема ёсць. Ён мне сказаў, беларусы павінны гэтым займацца, маўляў, ці рабіць мясцовых заканадаўцаў, законотворцаў, каб яны мянялі законы. Ну мы спрабуем, абапіраючыся на базу кіберпартызанаў Белпола, даваць такую інфармацыю. Наколькі она ўспрымаецца, гэта іншае пытанне. Але у нас ёсць пытанне, напрыклад, з лекарамі з Беларусі, якім адмаўляюць права пачаць працу з улікам таго, што яны не могуць прадставіць дакументы аб адсутнасці крымінальных справаў, да, на тэрыторыі Беларусі. І гэтае пытанне таксама падняў у пятніцу падчас гэтай сустрэчы, і міністр абяцаў мне, што будзе, ну, он сказал, гэта не наша кампетэнцыя. Я кажу, ну, Міністэрства аховы здароўя мне таксама сказала, што это не іх кампетэнцыя. Ізба лекарская лекараў таксама сказала, што это не наша кампетэнцыя. Так чыя ж гэта кампетэнцыя? Ну, ён уже паслухаўшы мяне, сказаў, я возьмуся, паспрабую высветліць і даць нейкі адказ на гэты конт. Ну, вы, конечно, аптыміст, спадар Павел, але ўсё ж таки, наколькі верыце, што зварухнецца эта справа з нейкага мёртвай кропкі, таму што да прыкладу па пытанні падаўжэння тэрміну дзеяння тых же самых паспарта падружнага альбо жэнеўскага, ну Добровольская і Мацееўская казалі, што з гэтым хадзілі і год і 2 гады таму. Так я згодны з вами, гэтае пытанне ставіцца, але калі яго не ставіць, яно не вырашыцца. Калі мы чуем, што зараз рыхтуюцца змены ў закон аб замежніках, і ў другой палове гэтага года гэты закон трапіць на разгляд у Сейм Польшы, ну зразумела, праз урад, як у ўсіх краінах, у тым ліку ў Беларусі так гэта функцыянуе, то мы спадзяемся, што ў гэтым законе гэтай змены будуць улічаны, ад гэтага пойдзе адлік. Галоўнае, каб былі ўведзены таксама электронны спосаб падачы, каб не будзе пасярэднікаў, не будзе чэргаў. Вось шмат было праблем, памяці, прэтэнзій пісалі. Я ж таксама пісаў лісты ў гэта ўправленне па справах замежнікаў, што пасярэднікі гандлююць чэргамі для атрымання дакументаў. Вось гэта дзяржава, гэта адміністрацыя, гэта бюракратыя. Яе разварушыць, змяніць, ну, даволі цяжка. Пры тым, што не могуць быць выключэнні ў адносінах да грамадзянства, бо слушна яны кажуць, ну, мы не можам стварыць спецыяльную працэдуру для беларусаў. Бо ёсць, як калі я сустракаўся з вайводай ў Рославе, он кажа, ну, разумееце, гэта ж не толькі беларусы, у мяне нават амерыканцы маюць такія праблемы. Праўда ці неправда, я не ведаю, але ён прыводзіць прыклады, што ўсе замежныя грамадзяне маюць гэтую праблему. Я вельмі, конечно, переживаю за амерыканцаў, але галоўнае для мяне беларусы. Я кажу, але розніца-то ў чым прынцыповая. Вось сёння была сустрэча, таксама казаў. Украіна, мы за Украіну, але ў Украіны, нягледзячы на тое, што у вельмі цяжкой сітуацыі знаходіцца гэтая дзяржава, але у грамадзян Украіны ёсць дзяржава. А ў нас, тых, каго выкінулі з краіны, дэпартавалі Украіны, дзяржава нас кінула. І яна не забяспечвае нас тымі паслугамі, якімі абавязана забяспечваць кожная дзяржава. Консульствы, пасольствы не забяспечваюць нашых грамадзян. І вось гэтая сітуацыя павінна улічвацца, і мы гэта аргументуем падчас усіх сустрэч, не толькі ў Варшаве, у іншых краінах. Улічыце, калі ласка, гэты факт, што за намі ўвогуле дзяржава не стаіць. Яна не хоча нас ведаць, яна забылася пра нас. Яна выкінула і сказала, вы нам не патрэбны. Але ж гляньце, да чаго давёў краіну. Ужо амерыканцы ў пошуках прытулку лятуць у Польшчу, ва Вроцлаў той же самы. Але вось, дарэчы, пра гэтую тэму. Так, першы мы працягнем. Я хацеў бы ўсім нагадаць пра, ну, пажаданасць, а можа нават неабходнасць падпісвацца на сацыяльныя сеткі
Павла Латушкі, аб'яднанага пераходнага кабінета. Ну і найперш, безумоўна, на YouTube канал гаспадара Павла. Сам гляжу, сам шмат інфармацыі адтуль атрымліваю і вам гэта раю. Ну не забывайце таксама пра YouTube канал Еўрарадыё і стрымінгавую платформу Беларусь Tomorrow. Усе нашыя стрымы ёсць там, а таксама відэапрадукцыя наших партнёраў. Так, дарэчы, невялічкі збор ладзяць беларусы Бельгіі. Да 25 сакавіка, да Дня волі рыхтуюць адмысловыя падарункі для ваяроў палка Каліновска. Ёсць магчымасць далучыцеся. А беларусы Мінеаполіса просяць вашай падтрымкі. Яны запусцілі петыцыю, яны там арганізоўваюць такі шыкоўную беларускую культурніцкую прастору. Трэба падтрымка вашим подпісам пад зваротам да уладаў мясцовых Мінеапольса. Дзякуй вялікі. Так, спадар Павел, вы сказали такое, таксама, калі сказали вы аптыміст і сказали, як аптыміст, я таксама буду радавацца, калі з'явіцца ордер на арэст Лукашэнкі. Колькі часу засталося да аптымістычнай радасці? Ну, гэта трэба у прокурора Хана, нават не у прокурора Хана, бо не прокурор выдае ордер на арэшт, а выдае палата судовай вытворчасці, папярэдняй вытворчасці, якая займаецца выдачай ордероў на арэшт ад імя міжнароднага крымінальнага суда. Зараз мы займаемся тым, каб перакладаць шмат дакументаў на англійскую мову, у тым ліку і звязаных з міжнародным крымінальным судом, не звязаных з міжнародным крымінальным судом. Таму там таксама на гэта патрэбна падтрымка, бо гэта можа рабіцца толькі ўручную. Тут не могуць дапамагчы нам штучны інтэлект. Над гэтым мы працуем і працавалі учора і да ночы. Гэта факт. Я не хачу тут рабіць нейкую рэкламу, але калі вы думаеце, чым займаецца НАУ ў нядзелю, вось менавіта тым займалася ў мінулую нядзелю, займалася перакладамі. Гэты матэрыялы будуць трапляць ад пазаўрадавых арганізацый, праваабарончых арганізацый перадусім. Міжнародная платформа па адказнасці ў Даніі, якая працуе, перадала вялікую колькасць матэрыялаў, звязаных са злачынствамі супраць чалавечнасці, здзейсненых на беларусаў. Так што я спадзяюся, бліжэйшым часам яшчэ шмат тамоў матэрыялам будзе на стале прокурора міжнароднага крымінальнага суда, які зробіць ацэнку і пасля гэтага прыме рашэнне аб накіраванні адпаведнага зварота ў палату папярэдняй вытворчасці міжнароднага крымінальнага суду. Спадзяюся, што можа гэта месяцы, але это не ад нас залежыць, зразумела. Як вы лічыце, а ці не падоўжыць, скажем, мягка вось гэты шлях да гэтага ордера, тое, што зараз пачаліся нібыта перамовы з Вашынгтонам? Вашингтон тут не мае ўплыву, бо вы ж ведаеце, што адміністрацыя Трампа ввела санкцыі ў адносінах да суддзяў міжнароднага крымінальнага суда ў сувязі з выдачай ордера на арэшт у адносінах да Натаньяху, прэм'ер-міністра Ізраіля. Так што амерыканцы тут не маюць уплыву. Зразумела, што агульнапалітычная сітуацыя можа спрыяць, а можа не спрыяць, але ўсё ж такі я веру ў правасуддзе і веру ў незалежнасць судовай інстанцыі, якой з'яўляецца міжнародны крымінальны суд, што ён будзе прымаць гэтае рашэнне незалежнасці ад палітычнай волі альбо адсутнасці гэтай волі альбо блакавання нейкіх рашэнняў з боку нейкіх партнёраў. Фармальна урад Літвы заініцыяваў гэтую справу. Фармальна яна ўжо знаходзіцца ў агендзе, у парадку дня міжнароднага крымінальнага суда, і фармальна ўсе працэдуры павінны выконвацца. Канешне, яны могуць ісці доўга, могуць ісці коротка. Калі шмат краін падтрымлівае зварот урада Літвы, то тады гэта ўсё паскараецца. Калі перадаецца шмат доказаў, сведчанняў злачынстваў, гэта ўсё паскараецца. Калі першае ці другое не выконваецца альбо выконваецца не так, як належыць, як бы мы хацелі, то тады гэта ўсё прадаўжаецца ў часе, і гэта можа зацягнуць і гады. Канешне, хтосьці можа падумаць, і дыскусіі такія былі, добра, пагуляць у ордер з Лукашэнкам. Лукашенко, альбо ты робіш тое, што чакае ад цябе беларускі народ, вызваляеш палітзняволеных, спыняеш рэпрэсіі, як першы крок, робіш дэкрыміналізацыю грамадзянскай і палітычнага жыцця, і шмат яшчэ, там назбіралася, я думаю, пунктаў 20, як мінімум патрабаванняў да Лукашэнкі, тады і з ордерам можна пачакаць. Але мы же не можам сказаць гэта суддзям міжнароднага крымінальнага суду. Я не уяўляю сабе такую сітуацыю. Мы калі абмяркоўвалі тэмы на нашу сённяшнюю размову, ад вас прыляцела коротка: Трамп ляціць у Мінск.
маеце інсайды? Не, это вы ж пытались, якія тэмы, каб зацікавіць. А вы уже як просунуты ютубер уже мне такая. Конечно, да. Слухайте, ну, по-перше, Лукашенко запросіў, да? Трампа наведаць Мінск разам з Зеленскім і разам з Пуціным. Чаму гэта можа быць рэальна? Я думаю, што гэта можа выглядаць наступным чынам, што нават такую прапанову можа падтрымаць Пуцін і як галоўны ініцыятар, і які, як мы бачым сёння, фактычна найбольш моцна ўплывае на папярэдні перамоўны працэс, выкарыстоўваючы сувязі з Вашынгтонам, да? Бо мы бачым выкананне менавіта перадусім патрабаванняў Расійскай Федэрацыі перад умоўнымі перамовамі, а не выкананне патрабаванняў умоваў Украіны, якая з'яўляецца ахвяраў гэтай вайне. Таму Пуціну выгадна правесці гэтай перамовы ў Мінску, бо гэта фактычна ён разглядае як сваю тэрыторыю. Я казаў, гэта тое самае, калі Пяскоў сказаў: ну да, мы былі бы зацікаўлены правесці такія перамовы ў Мінску. Ну тое самае, як Пуцін бы прыехаў на дачу да Пескова праводзіць перамовы. Пуцін будзе мець гарантыю бяспекі на тэрыторыі Беларусі, усе спецслужбы будуць працаваць дзеля гэтага. Гэта не трэцяя нейкая краіна, там войска знаходіцца рускае, поўны кантроль паветраны і гэтак далей. Беларусь не з'яўляецца членам міжнароднага крымінальнага суда, гэтае пытанне вырашаецца. Гэта будзе выглядаць, як бы ён запрасіў усіх да сябе. На жаль, гэта факт. Як бы не прыкра было гэта казаць. І ён фактычна паставіць у сітуацыю, ну, я не ведаю, такой пакоры, можа нават здзек гэта будзе з боку, у бок украінцаў і еўрапейцаў. Бо хочаце перамову? Ну так ідзіце, прыязджайце да мяне, прыязджайце ў Мінск. Для Лукашэнкі гэта выгадна, бо ён аднаўляе сваю суб'ектнасць міжнародную, яму гэта важна. Памятаем гэтую сустрэчу у Аланд, Меркель, кветачкі, паціскаюць руку. Лукашенко ж, конечно, бы марыў пра гэта. Зноў яму паціскаюць рукі, фотаздымкі, відэо, ён становіцца пасярэднікам, і як ён кажа ў інтэрв'ю гэтаму амерыканскому блогеру, пазней будзем казаць пра адказнасць. Ён разумее, што вось гэтая гульня дазволіць яму перанесці пытанне адказнасці. Таму такая сітуацыя з'яўляецца рэальным, пакуль Вашынгтон будзе падтрымліваць Пуціна. І Трамп сапраўды можа пагадзіцца з гэтай сітуацыяй і прылецець у Мінск, бо у гэтым кантэксце амерыканцам галоўныя інтарэсы на сённяшні дзень, а не каштоўнасці. І мы гэта бачым з вами, на жаль, па развіцці сітуацыі. Як мы можам з гэтага скарыстаць? З аднаго боку, конечно, наша пазіцыя, калі б так памарым, да, прадставім, што гэта адбываецца. Па-першае, пазіцыя, калі Лукашенко хоча правесці такія перамовы, то ёсць умовы, якія ён менавіта павінен выканаць у аднабаковым парадку, каб прыняць гэтыя перамовы. Зразумела, гэта вызваленне ўсіх палізняволеных і спынення рэпрэсій, дэкрыміналізацыя дзейнасці грамадскай, палітычнай, спынення гібриднай вайны на межах Еўрапейскага Саюза. Бо як Еўрапейскі Саюз прыедзе, калі ён праводзіць гібридную вайну супраць Еўрапейскага Саюза? Спынення дапамогі Украіне, у дапамозе Расіі у вайне супраць Украіны. А вось тут узнікае пытанне, ці ён у стане гэта спыніць, ці ён гатовы згуляць у фейкавую гульню, я не буду перадаваць узбраенне, прамысловасць перастае дапамагаць Расійскай Федэрацыі, не выконваць заказы абаронныя Міністэрства абароны Расійскай Федэрацыі, узброеных сіл Расійскай Федэрацыі. Тут шмат пытанняў узнікае. Ці ён гатовы на гэта пайсці? Калі ён на гэта ўсё гатовы пайсці, ну давайте так адкажам. А чаму б не? Ён робіць усё. І яшчэ мы ставім пытанне круглы стол з дэмакратычнымі сіламі Беларусі. І, напрыклад, датэрміновыя выбары ў мясцовыя органы ўлады і ў парламент. Окей, Лукашенко не хоча заходзіць. Ну, так, падыскутуем. Я не кажу, што гэта пазіцыя, гэта не пазіцыя кабінета, это я просто як палітык уводжу такую тэму для дыскусіі. Выконвае, спыняе рэпрэсіі, вызваляе ўсіх палізняволеных, дэкрыміналізуе заканадаўства, грамадскую, аднаўляе дзейнасць палітычных партый, незалежных сродкаў масавай інфармацыі, спыняе гібридную вайну, спыняе дапамогу Расіі ў вайне супраць Украіне, круглы стол, датэрміновыя мясцовыя парламенцкія выбары. Няхай Мінск-3. Ну, это наша пазіцыя, ну, дэмакратычных сілаў, такое бачанне могла бы быць, да. Але Трампа, вот гледзячы па яго дзеяннях. Ну, вось тут пытанне ўзнікае. Ці гэта цікава Трампу? Думаю, што на сённяшні дзень не цікава. Ці гэта можа быць цікава еўрапейцам? Так. Наколькі яны гатовы моцна стаяць на гэтай пазіцыі, калі будзе сказана, напрыклад, рускімі: ну, не хочаце на нашых умовах, ну, так і не прыязджайце.
А пытанне ўвогуле ўдзелу еўрапейцаў стаіць? Вось яно стаіць да гэтай пары, ці яны будуць прымаць удзел у гэтых перамовах. І я вяртаюся да размовы, якая ў мяне была ў лістападзе, бадай же напрыканцы лістапада, пачатку снежня у МЗСе адной еўрапейскай краіны. Калі я паставіў пытанне, памяці мы дыскутавалі аб удзелу беларускіх дэмакратычных сілаў у перамовах. Ну хаця бы каб наша пазіцыя была кімсьці прадстаўлена. Мне тады адзін высокапастаўлены чыноўнік сказаў: усе бы хацелі удзельнічаць у перамовах. Нават мы не ведаем, ці будзем удзельнічаць. Вось вяртаючыся некалькі месяцаў назад, ужо тады еўрапейцы разумелі, што гэта будзе выклік для іх. Ці новая адміністрацыя прэзідэнта ЗША дазволіць, каб еўрапейцы прымалі ўдзел у гэтых перамовах. Ці дазволіць, не дазволіць, ці будзе гатова стварыць такія ўмовы. На сённяшні дзень так не выглядае. Выглядае так, што перамовы ідуць паміж Масквой і Вашынгтонам без удзелу Украіны. І без Украіны спрабуюць вырашыць гэтае пытанне. Апошняя інфармацыя, даслоўна там паўгадзіны таму, што Трамп ставіць пытанне зноў аб адстаўцы Зеленскага. Ну гэта же не умовы Трампа, гэта умовы Пуціна. Давайте зразумеем. Гэта умова Пуціна, каб Зеленскі зышоў у адстаўку. Чаму Трамп кажа тое, што патрэбна Пуціну? І вось давайте адкажам на пытанне. Як дыпламаты, вось я ўяўляю сабе, падрыхтоўка перамоў. Зразумела, я не прымаў удзел у перамовах аб вайне і міру. Але перад перамовамі кожны бок трымае у сакрэце сваю пазіцыю. Я памятаю адзін раз адзін перамоўшчык забыў на стале перамоўную пазіцыю сваёй краіны. Вось просто забыўся, зайшоў. Вы думаеце, мы не прачыталі? Ну, конечно, прачыталі гэту перамоўную пазіцыю, да? Нават сфотаграфаваць паспелі. Так вось, кожны трымае ў таямніцы. А тут, перад пачаткам перамоваў, амерыканцы кажуць: Украіна павінна адмовіцца ад усіх тэрыторый, якія зараз кантралюе Расійская Федэрацыя. Мы не падтрымаем удзел Украіны ў НАТО. Яны пазбаўляюць выведоўчай інфармацыі для украінскага боку. Яны нават не даюць інфармацыю аб падрыхтоўцы ракетных авіаудараў па тэрыторыі Украіны. То есть яны робяць усё, каб паслабіць пазіцыю ахвяры ў гэтым канфлікце, ў гэтай вайне. То есть лягчэй за ўсё менавіта прымушаць таго, хто слабейшы. Украінскі народ, ён вельмі моцны, сильны, вельмі моцны народ, як і украінская ўлада, мы бачым, вельмі моцная. Але ўсё ж таки Украіна знаходзіцца ў сітуацыі залежнасці ад еўрапейцаў і ад амерыканцаў. Значыцца, іх пазіцыя слабейшая. І да перамоваў гэтыя ўсе пазіцыі здаюцца. І мы садзімся за стол перамоваў. Што? Пра што гандляваць? Што казаць? Мы пойдзем на гэтыя саступкі, калі нават прэзідэнт ЗША кажа: і я не падтрымліваю ідэю, там, напрыклад, еўрапейскіх войскаў на тэрыторыі Украіны, амерыканскіх войскаў не будзе на тэрыторыі Украіны. Дарэчы, якія могуць быць войскі? А могуць быць войскі ОДКБ. І я думаю, што хутчэй за ўсё не публічна такі сігнал ужо дадзены праз Вашынгтон украінцам, што, дарэчы, была, здаецца мне, выступленне прэс-сакратара ОДКБ, прэс-сакратаркі ОДКБ на мінулым тыдні, якая не выключыла такую магчымасць. І гэта можа адпавядаць інтарэсам Расійскай Федэрацыі, калі яны скажуць: окей, няхай на тэрыторыі Украіны будуць войскі беларускія, раз, казахскія, кыргызскія, і хто там у нас яшчэ? Таджыкскія, да? У ОДКБ ўваходзяць. Ну, што за войскі таджыкскія і кыргызскія пры ўсёй павазе? Ну, іх няма. Казахстан я не ведаю. Ну, тэарэтычна найбольш патэнцыял маюць беларускія. І гэта таксама карысна Лукашэнку. І вось Пуцін можа прапанаваць, першае, перамову ў Мінску. Не хочаце? Не прыязджайце. Другое, беларускія войскі у якасці міратворцаў, пасярэдніка па лініі разгранічэння, да, там, дзе баявыя столкновенні ідуць. Але да гэтага яшчэ вельмі і вельмі далёка. Таму што рускія не адмовяцца ад акупацыі ўсіх абласцей, якія яны ўпісалі ў Канстытуцыю Расійскай Федэрацыі. Я не ўяўляю сабе сітуацыю, што Пуцін збярэ Хурал, як гэта было ў 2022 годзе, і публічна скажа: ну, вы ведаеце, вырашылі мы адмовіцца ад часткі тых тэрыторый, якія ўпісалі ў Канстытуцыю. Альбо падпіша указ, просто і апублікуе: мы адмовіліся, змены ў Канстытуцыі. Не будзе ён уносіць змены ў Канстытуцыі. Не будзе. Тут мае рацыю Зеленскі. Не спыніцца Пуцін. Можа быць перамовы, калі яны проста сядуць за стол і скажуць: окей, альбо вы нам аддаеце гэтай вобласці, гэта размова ідзе у нас пра якую запорожскую, херсонскую, аддаеце гэтай вобласці па-харошаму. А мне ўсё роўна. 200 тысяч рускіх згіне, ці там будзе забітых, 300 тысяч. Ён мяса накіруе. Але ў вас будзе забітых 50 тысяч украінцаў. І вось дылема. Што рабіць?
украінцам ісці на тое, каб стаяць далей без падтрымкі Злучаных Штатаў Амерыкі. Таму сёння, конечно, выглядае пазіцыя рускіх больш выгадная, таму што амерыканцы кардынальна змянілі саюзніка. Амерыканцы у якасці саюзніка у гэтай вайне выбралі Расію. Так гэта выглядае. Я бы вельмі хацеў памыляцца. Я вельмі бы хацеў памыляцца. Ну так гэта выглядае. Няхай напішуць у каментарах, ці ёсць аргументы адваротныя. Вось мы бачым патрабаванні ў бок Украіны, але мы не чуем патрабаванні ў бок Расіі. Што Расія павінна зрабіць, каб гэты мір праз сілу адбыўся, да? Ну нема жа іх, не існуе, апрача толькі аднойчы калісьці прагучала, што калі што мы ўвядзем яшчэ больш моцныя санкцыі, да? Аднойчы, вось адзін тэзіс быў. А так, гэта дыскусія пра Starlink, якая адбылася учора з міністрам замежных спраў Польшы Сікорскім, пагроза, што адключым, не адключым Starlink і гэтак далей. Усё працуецца на тое, каб ахвяру зрабіць яшчэ больш слабой у патэнцыйным перамоўным працэсе і ў рэальных ваенных дзеяннях на тэрыторыі Украіны. І гэта жах, гэта шок. Ну, калі казаць пра беларусаў як міратворцаў на тэрыторыі Украіны, мне прыгадваецца, былі там гэтыя блакітныя каскі с расійскіх военных на Донбасе ў свой час, і як яны там закрывалі вочы на тое, што як расійскія ДРГ захадзілі і як все астатняе, а блакітныя каскі или міратворчыя сілы, як яны там называліся, которые у Газе былі, мы ведаем, што яны нават бралі удзел потым у гэтых нападах. Ну, беларускія войскі, напэўна, не будуць стаяць супраць далейшай агрэсіі Расійскай Федэрацыі на тэрыторыі Украіны. Там же братушкі. Вот конечно, ніхто загад будзе адысці ў бок і глядзець, наглядаць. Вось і ўсё. А зноў ж таки праўдзівасць інфармацыі, бо гэта ж у тым ліку наглядальнікі, гэта кантроль за сітуацыяй. Праўдзівую яны інфармацыю будуць даваць, ці не будуць непраўдзівую. Чаму не ОБСЕ, не пад эгідай ОБСЕ гэта зрабіць і так далей. Таму да гэтага перамір'я ці да міра, мне здаецца, што вельмі далёкая дарога, і нават калі адбудзецца гэтае перамір'е, то што прапанавалі брытанцы і французы, давайте на вадзе, у паветры і не бомбіце энергаінфраструктуру. Ну, здаецца, што лягчэй зрабіць? Ну, рускі ж не хочуць на гэта ісці. Не хочуць, правда. Прадэманструй, што ты хочаш гэтага міру. Калі нам прэзідэнт адміністрацыі кажа, што я бачу, што Пуцін вельмі хоча міру, а Зеленскі не хоча гэтага міру. Вось Зеленскі, ён галоўны вінавайца, яго трэба зняць з пасады, ён дыктатар, а вось Пуцін хоча гэтага міру. Ну, цяжка хацець міру на умовах капітуляцыі. Да, прапануецца проста Украіне капітуляваць у гэтай сітуацыі. Але гэта вельмі моцны народ, на жаль, які нясе велічэзныя ахвяры, і у тым ліку і нашы беларусы і беларускі з палка Каліноўска, якому учора 3 гады споўнілася, і з іншых вайсковых адзінак, якія ваююць. Гэта таксама нашы беларускія героі, усім ім вялікі гонар за тое, што яны робяць. Але яны так змушаюць гэты народ з воляй, велічэзнай воляй да свабоды капітуляваць. Яшчэ раз нагадываю ўсім пра сацыяльныя сеткі Павла Латушкі, НАО і аб'яднанага пераходнага кабінета, ну і, безумоўна, YouTube-канал спадара Павла. Падпісывайцеся, калі для вас гэта бяспечна, расшэрвайце, глядзіце, прынамсі, шмат інфармацыі, часам спрэчнай, але тым не менш. Але я аптыміст. І ўсё ж таки скончуем гэтую сітуацыю ў вайне. Еўропа. Вельмі важна, адну добрую рэч, якую зрабіў Трамп, ён прастымуляваў еўрапейцаў. І яны ад слоў перайшлі да дзеянняў. Рашэнне 6 сакавіка ў Брусэле аб тым, што на працягу 4 гадоў 800 мільярдаў еўра будзе скіраванае на абарону, гэта вельмі важнае рашэнне. З іх 650 мільярдаў гэта праз павелічэнне бюджэтаў вайсковых краін удзельніц Еўрапейскага Саюза да 1,5%. Кожны як мінімум павінен дайсці, і ў агульнай суме гэта збярэ 650 мільярдаў выдаткаў, 150 мільярдаў пазыкі, і яшчэ трэці інструмент гэта выкарыстанне сродкаў унутры Еўрапейскага Саюза. Рашэнне Францыі, якая прапанавала ядерны зонцік, парасольку над Еўрапейскім Саюзам. І тут трэба не забываць, што Украіна даслоўна праз некалькі год і прапануюць усе паскорыць уступленне ў Еўрапейскі Саюз, апынецца пад ядернай парасолькай Францыі. Дарэчы, Польша, прэм'ер-міністр Польшы ў пятніцу выступаў, на бліжэйшы тыдні ўжо пачынаецца фактычна рэформа ваенная ў Польшы, і будуць зборы. Праз зборы павінны прайсці, як сказаў прэм'ер-міністр, усе мужчыны, спецыяльныя ваенныя зборы, яны будуць, зразумела, павялічваць фінансавы рэсурс. На жаль,
для нас гэта выклік, бо на сённяшні дзень усе кажуць пра пагрозу з тэрыторыі Беларусі, значыцца мур паўстае па тэрыторыі Беларусі. І вось сёння на кабінеце, у нас раніцай было паседжанне кабінета, я сказаў, што для нас галоўным прыярытэтам павінна быць даводзіць да еўрапейцаў, бо мы еўрапейцы, мы знаходзімся ў Еўропе, Еўрапейскі саюз наш галоўны партнёр, даводзіць, што ў стратэгіі бяспекі Еўропы трэба ўпісаць будучую дэмакратычную незалежную еўрапейскую Беларусь. Я прошу прабачэння, спадар Павел, я вымушаны тут развітацца з нашымі гледачамі, якія глядзяць нас праз платформу стрымінгавую Беларусь Тумораў. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што з намі быў Павел Латушка, а гледачоў Еўрарадыё і нашего YouTube канала мы заклікаем заставацца, таму што мы працягваем. Дзякуй вялікі, спадар Павел, выбачайце, там ёсць такія абмежаванні па часу, таму я там развітаўся, тут працягваем. Такім чынам, наколькі можна ўсё ж таки схіліць захад і пераканаць не забывацца на Беларусі ў гэтай сітуацыі? Гэта выклік на сённяшні дзень, і ўсе эксперты кажуць, што так, тэма Беларусі знікла з парадку дня, поўнасцю тэма Украіны існуе, і мы же не робім тут канкурэнцыю, мы не хочам уваходзіць у нейкую канкурэнтную барацьбу з Украінай. Украіна прыярытэт, на Украіне вайна, але бяспека ў Еўропе не можа быць забяспечана без беларускага балкону. Калі беларускі балкон будзе належыць рускім, заўсёды пагроза будзе рэальнай. І я пастаянна паўтараю гэты тэзіс падчас двухбаковых сустрэч, шматбаковых сустрэч ці ў інтэрв'ю заходнім сродкам масавай інфармацыі. Калі вы не будзеце сёння інвеставаць у большасць, пра дэмакратычную большасць, якая існуе ў Беларусі на сённяшні дзень з пункту гледжання дэмакратычных каштоўнасцяў, прагі да свабоды, прагі жыць у незалежнай дзяржаве, пра еўрапейскую арыентацыю беларусаў, то можа апынуцца сітуацыя, што праз некалькі год на мяжы беларускай мяжы будзе стаяць расійскі салдат, гатовы заатакаваць Латвію, Літву, Польшу і чарговы раз Украіну. Альбо ў найгоршым сцэнары, які не хацелася бы ніколі ў жыцці пабачыць, салдат беларус, але ў расійскай форме гатовы заатакаваць. Таму сёння павінны быць сканцэнтраваны і накіраваны максімальныя сродкі на падтрымку незалежных сродкаў масавай інфармацыі, блогераў, у тым ліку і інстытутаў, якія з'яўляюцца як кость горла у Лукашэнцы. Чаму ён вядзе барацьбу? Таксама палітычныя інстытуты як альтэрнатыва вельмі патрэбны. Грамадзянскія ініцыятывы, праваабарончыя арганізацыі, гэта пытанне адукацыі, гэта падтрымка нацыянальнай культуры і так далей. У панядзелак у мяне адбылася сустрэча мінулы тыдзень у МЗС Польшы. Дарэчы, я пісаў гэта ў сваім канале менавіта па пытаннях фінансавання. І я хадзіў туды не як кіраўнік НАУ, я хадзіў туды як намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінета. І ў гэтым спісе было шмат арганізацый, якіх, можа, нават я скажу так, я ніколі не чуў пазітыўных слоў у бок НАУ, але я называў гэтай арганізацыі, бо як палітык я разумею, што нам вельмі важна захаваць сістэму ўсіх моцных ініцыятыў, якія працуюць на змену рэжыму ў Беларусі. І я скажу, Польша, як старшынства ў Еўрапейскім Саюзе, разумее гэту сітуацыю. Пра гэта я казаў і з генеральным дырэктарам МЗС Ірландыі на мінулым тыдні была сустрэч. Разумее гэту сітуацыю. Гэта выклік для еўрапейцаў, бо амерыканцы же зайшлі не толькі з падтрымкі Беларусі, яны зайшлі па ўсім свеце. Сёння апублікавана USAID, 83% толькі. Да, дарэчы, я, можа быть, пераб'ю вас, просто пытанне акурат такі на гэтая тэма ад нашага гледача Вожыка Патрыёта. Што цяпер вядома аб тых праграмах USAID, якія займаліся падтрымкай беларускай супольнасці? Нібы ў ЗША ўжо амаль завершыўся аўдыт. Я не займаюся амерыканскім праграмам, я ў прынцыпе не займаюся фінансавымі праграмамі, я займаюся тым, што я палітык лабую важнасць прыярытэтных накірункаў. Вось на сённяшні дзень, на мой пункт гледжання, каментуйце, калі лічыце, што штосьці павінна быць іншае, гэта інфармацыя, гэта праца ўнутр Беларусі, каб беларусы не змянілі свой пункт гледжання да сваёй незалежнасці дзяржавы, да дзяржаўнасці, да дэмакратычных каштоўнасцяў, да адносінаў да рэжыму Лукашэнкі. Гэта павінна быць сёння прыярытэтам. І пра гэта мы казалі з польскім бокам, з Еўрапе. Але, конечно, такіх прыярытэтаў шмат, бо яны разумеюць гэты выклік, яны будуць гатовы рабіць крокі насустрач, такія пачуў дэкларацыі, але зразумела, яны не змогуць закрыць усяго таго, што адмінусавана з улікам рашэння Злучаных Штатаў Амерыкі. І гэта не звязана з намі. Это звязана з агульнай сітуацыяй у свеце. Да? Тое, што амерыканцы зайшлі з шмат якіх праграм,
у розных кутках свету, але мы павінны быць моцныя ў гэтай сітуацыі і працягваць дзейнічаць. Ну з іншага боку, ну хто, калі не мы. Вот, дарэчы, вы троху апярэдзілі маё пытанне. Зараз шмат размову пра тое, што вот вайсковая ваенная падтрымка Украіны ЗША сышло, ці зможа Европа скансалідавацца і замяніць эту амерыканскую падтрымку военную, а вот эту падтрымку, якая ішла, скажем, на беларускія дэмакратычныя сілы і не сілы, а на там розныя НДА, там СМІ, там іншыя праекты ад USA, Европа здольная замесціць? Скажу так, мы як мага моцна гэта лабуем. Я сёння попрасіў, ёсць падрыхтаваны дакумент, які распаўсюджаны, перададзены адпаведным інстытутам у еўрапейскую камісію на двухбаковых сустрэчах, бо залежыць не ад сродкаў еўрапейскай камісіі, а ад рашэнняў канкрэтных урадаў, якія з'яўляюцца донарамі для гэтых праектаў у рамках еўрапейскай камісіі. Калі, напрыклад, урад Швецыі прыняў рашэнне павялічыць з улікам гэтай сітуацыі амерыканскай дапамогу ініцыятывам беларускім, то гэта трапляе, як правіла, у агульны бюджэт Еўрапейскага Саюза на беларускі накірунак. Разумеем, чым больш будзе ў двухбаковых урадаў такіх рашэнняў, тым больш будзе акумуляванне сродкаў у Еўрапейскім Саюзе, тым менш будзе негатыўных наступстваў у сувязі з адыходам амерыканцаў. Усе зыходзяцца ў думцы, што, на жаль, усё закрыць не ўдасца. На жаль. Але вы ж ведаеце, я аптыміст, я ўсё ж таки лічу, што гэта не будзе такі ўжо катастрафічным ударам, што ўсё ж таки захаваць усю сістэму нам у большасці моц яе ўдасца. Я спадзяюся на гэта працуем, і пра гэта кажам партнёрам. Так, шмат пытанняў ад нашых гледачоў. Думаю, там штосьці я праглядаю, штосьці ўжо потым, можа быць, будзе час і магчымасць паглядзіце разам вось са сваімі памочнікамі. Якія дзеянні будуць прадпрымацца дэмакратычнымі сіламі, каб не дапусціць легітымацыі Лукашэнкі ў ЗША? Гэта камунікацыя з амерыканцамі. Гэта сустрэчы, якія адбыліся і са Смітам пасля таго, як ён быў у Мінску, і гэта ўсё прадстаўлялася. Тут, разумееце, тут можа быць сітуацыя такая, калі ўсё ж такі гэты Мінск-3 адбудзецца, спадзяюся, што не. Але і тут не пытанне, што я супраць міру, я за мір, але не хацелася, бо гэта сапраўды адбудзецца тады суб'ектызацыя Лукашэнкі ў міжнароднай знешняй палітыцы. Але тут сітуацыя з амерыканцамі можа выглядаць такім чынам. Ёсць канкрэтныя інтарэсы вызвалення амерыканскіх грамадзянаў. Лукашенко выконвае гэтыя інтарэсы. Ён вызваліў адну грамадзянку Злучаных Штатаў Амерыкі, другога грамадзяніна Злучаных Штатаў Амерыкі, наколькі разумею, другі вельмі важны быў для амерыканцаў. Нават яго прозвішча спачатку не называлася. Ён вызваліў журналіста амерыканскай радыёстанцыі, пры ўсёй разуменні, што это грамадзянін Беларусі, для нас важны кожны, і беларуску вызвалілі таму, што хацелі даць такі месседж, я думаю, дэмакратычным сілам беларускім за тое, што не было зроблена летом мінулага года у абмене Москва-Вашынгтон. Яшчэ знаходіцца грамадзянін ЗША Зінковіч. Я разумею, што Лукашенко будзе гуляць гэтую карту, ён будзе прадаваць яе, і ён замен просіць саступкі з боку амерыканцаў. Але калі Трамп пойдзе на адмену аднабаковую санкцыю ў адносінах да Расіі, напрыклад, можам такі вельмі дрэнны сцэнар, абвінавачваючы, што Украіна не хоча міру, яна не ідзе ніякія саступкі, я ў аднабаковым парадку прымаю рашэнне адменіць санкцыі з Расіі, таму што Трампу залежыць, каб Расія стала саюзнікам ЗША у вайне супраць Кітая. То тады можа проста адбыцца адмена санкцый як скажем, прыдатак у адносінах да рэжыму Лукашэнкі, і мы нічога не атрымаем. Вось гэта самая дрэнная гісторыя. Вось за гэта я вельмі моцна перажываю. Паўплываць мы на гэта можам, але ці мы можам за іх прыняць рашэнне? Не можам. І я разумею, што дыпламаты нават з тымі, хто ёсць камунікацыя, яны таксама не ў стане сёння гарантаваць нічога. Мы же кожную раніцу з вами чакаем, якія навіны прыйдуць з Вашынгтона. Кожную раніцу, пагадзіцеся, мы прачынаемся і думаем, а што ж адбылося за ноч у Вашынгтоне? Што яны зноў там начудзілі? І тут, дарэчы, што тычыцца калійных угнаенняў, я практычна перакананы, што Лукашенко мог прапанаваць амерыканцам здзелку, якая звязана з Канадай. Мы ведаем з вами, што Амерыка пачала вайну гандлёвую супраць Канады. Яны павысілі пошліны. У Канадзе ёсць адзін з буйнейшых вытворцаў калійных угнаенняў, Нутрыент кампанія.
дамінуючая на рынку, тым больш пасля таго, як пад санкцыі папаў беларускі калій. Ён, хутчэй за ўсё, прапанаваў інвестыцыі амерыканскія ў калійную сферу ў Беларусі. Узамен ён гатовы аддаць, калі ласка, забірайце ўсё, па якіх коштах хаціце, прадавайце на амерыканскім рынку. Забірайце, і вось гэта мой вам будзе падарунак. Памяці, што ён казаў, давайте пашукаем, што ў нас у зямлі. То ён ужо знойдзена, даўно знойдзена, яшчэ ў час Савецкага Саюза. Гэта беларускі калій. І гэта будзе такі жэст для Трампа ў яго вайне гандлёвай з канадцамі. І гэта можа згуляць у бок Лукашэнкі. Дарэчы, вот про гэтую сітуацыю, як рашэнні Трампа аб спыненні падтрымкі Украіны, нейкія вот такі... Дарэчы, мне цікава ваше меркаванне як дыпламата, пакуль не дышлі далёка. Вы просто ўзгадывалі пікіроўку Сікорскага наконт Старлінка і вот это выказванне Маска наконт маленькі чалавечак. Вот як вы як дыпламат? Чи прачыталі гэта ўсё? Маск пазіцыянуе сябе просто як, не ведаю, як асоба публічная, якая дазволена ўсё, што заўгодна. Ён не пазіцыянуе сябе як прадстаўнік адміністрацыі Трампа. Мне падаецца, ён з гэтага зыходзіць, калі ён каментуе. Конечно, гэта недапушчальна. Конечно, гэта непрымальна. У адносінах да міністра замежных спраў краіны, саюзніка, стратэгічнага саюзніка. І пра гэта казаў прэзідэнт Трамп, сустракаючы з прэзідэнтам Дудай. Да? І ён пра гэта сказаў публічна, паўтарыў, што так яны разглядаюць Польшу, нягледзячы на ўсе праблемы, якія ёсць у кантактах з Еўрапейскім Саюзам. Дарэчы, адзін з высокапастаўленых дыпламатаў мне 1,5 месяца таму назад у Страсбургу, дарэчы, мы былі, сказаў, што Трамп не бачыць Еўрапейскі Саюз як партнёра. Ён бачыць у Еўрапейскім Саюзе толькі Францыю. Польша не называлася, але разумеем, што Польша заўсёды была саюзнікам, і ён бачыць Великабрытанію. Вось ён інфармуе прэм'ер-міністра Великабрытаніі, паінфармаваў Макрона, а з еўрапейцамі ён не хоча. Ён разумее, што аб'яднанне сілаў ЗША і Расіі супраць Кітая, сіла ЗША і Расіі большая, чым сіла Кітая. Калі Расія аб'яднаецца з Кітаем, то гэта сіла большая, чым ЗША. Еўрапейскі Саюз у гэтым кантэксце не разглядаецца. Ідэалагічна, конечно, Еўрапейскі Саюз не звязаны з Кітаем, але Еўрапейскі Саюз і Кітай не зацікаўлены весці нейкую гандлёвую вайну, таму што яны ўзаемна маюць даволі актыўныя гандлёвыя адносіны. А можна, вот пра што казаў прэм'ер-міністр Літвы, праз ціск на Літву, от ЗША, калі будзе ціснуць, дамагчыся адкрыцця шляхоў для беларускага калія ў Клайпеду? Да, аб гэтым сказаў прэм'ер-міністр жа пазаўчора, здаецца, да, што ён не выключае, што амерыканскі бок можа ціснуць на тое, каб адмяніць забарону на транзіт калійных угнаенняў праз тэрыторыю Літвы ў Клайпеду. Ці магчыма гэта? Літва невялікая, але таксама з гонарам краіна. Яна ўзяла на сябе адказнасць і ініцыявала справу супраць Лукашэнкі. На жаль, ні адзін урад гэта не падтрымаў. Палітычна падтрымалі, і было шмат сустрэч, усе палітычна за, але юрыдычна ніхто не зрабіў гэтага кроку. Таму я разлічу, што ўсё ж такі літоўскі ўрад будзе моцна стаяць на гэтай пазіцыі. Ну, я не спецыяліст у літоўскай палітыцы, таму трэба быць унутры ў Літве, каб зразумець, да чаго яны будуць схільныя. Спадзяюся, што ўсё ж такі яны будуць моцна стаяць. Я так думаю, што вы скажаце, я не спецыяліст у кітайскай палітыцы, але просто ваше бачанне... Я не то, што не спецыяліст у літоўскай, Літва частка Еўрапейскага Саюза, у меня вельмі шмат сустрэчаў з літоўскім бокам. Я апошняя была з міністрам юстыцыі, з паслом я сустракаўся на мінулым тыдні Літвы. Я шмат. Я просто трэба быць у інфармацыйнай павестцы, то есть трэба чытаць літоўскія газеты, сустракацца кожнага дня з палітыкамі, каб зразумець, як яны могуць паступіць. Вось я пра гэта кажу. На мой погляд, што яны ўсё ж таки будуць стаяць моцна. Зразумела. Мне просто цікава ваше меркаванне, от спадзевы Трампа адцягнуць Расію ад Кітая. Гэта магчыма? Не, я думаю, што гэта немагчыма, таму што это ідэалагічна два блізкія саюзнікі, і яны зацікаўлены ў саюзе. Дарэчы, Кітаю ж не выгадна, калі слабая Расія. Слабая Расія прадае энергазносьбіты вельмі танна, і гэта добры для іх ну, як бы доход. Яны атрымліваюць з гэта танныя энерганосьбіты, вытворчасць таксама тады таннейшая. Можна прадаваць больш сваіх тавараў на сусветных рынках. Таму яны
будуць гэтаму супраціўляцца. Дарэчы, Лукашенко, калі ён паглядзець на сітуацыю, што, напрыклад, будуць знесены санкцыі ў адносінах да Расіі, то калі будуць знесены санкцыі ў адносінах да Расіі, а не будуць знесены санкцыі ў адносінах да рэжыму Лукашэнкі, то кітайцы увойдуць вельмі актыўна на расійскі рынок. Яны ўжо ўваходзяць на расійскі рынок, яны войдуць яшчэ больш. І тады будуць выцісняць беларускую прадукцыю з расійскага рынка. І гэта страты для Лукашэнкі. Ужо сітуацыя, не скажу, што крытычная, але она праблемная. Паглядзіце на мінус 11,6% падзення экспарта беларускага за студзень месяц. Мінулы год мінус 5,4 мільярда ў таварах. Ну, паслугі спрацавалі ў плюс, выйшла на мінус у гандлі агульным мінус 1,3 мільярда. Інвестыцыі не прыходзяць, якія маглі бы скампенсаваць гэтыя страты ў экспарце. І сітуацыя складаная для Лукашенка. Вельмі складана. Ну, хтосьці кажа, окей, спыненне вайны таксама не адпавядае інтарэсам Лукашэнкі. Таму што, а я лічу, што таксама адпавядае. Рускія, не гледзячы на тое, што будзе спынена вайна, будуць абарончы заказ мець велічэзны. І Лукашенко як прадаваў, так і будзе прадаваць все тое, што патрэбна для расійскай арміі. Пытанне да вас, як да чалавека, які шмат гадоў прапрацаваў ва Францыі. Для вас стала здзіўленнем пазіцыя Макрона, вот такую ён агучыў буквально днямі, датычнай ЗША і Расіі? Мне здаецца, што паступова да гэтага шоу Трамп, прабачце, Макрон, але ў нейкім сэнсе так, таму што працуючы ў Францыі 6 гадоў, я бачыў абсалютна прарасійскія настроі ў грамадстве, у палітычных элітах французскіх. У іх нейкі быў піетет у адносінах да Расіі, звязаны яшчэ з перыядам 20-х гадоў, пасля Першай сусветнай вайны, калі была велічэзная руская эміграцыя, все, што звязана з рускай культурай, рускай класікай, тэатрам. Нам заўсёды трэба было пераконваць, што Бакст, ён нарадзіўся на Беларусі, а рабіліся выставы ў нацыянальнай оперы Францыі, і я прысутнічаў і казаў пра гэта, што Шагал, ён паходзіць з Беларусі, а не з маленькай вёсачкі Віцебск, тым больш, што не з Віцебска, а з Лёзна, да, якая ў расійскай імперыі. Это ўсё трэба было пераконваць. У іх быў, я памятаю нават размову з адным з палкоўнікам французскім, які размаўляў за мной 1,5 гадзіны, нефармальная была сустрэча, і скончыўшы гэту размову, я быў перакананы, што ён думаў, што перад ім сядзеў амбасадар Расіі. Колькі я разоў яму не паўтараў, што я амбасадар Беларусі, ён так і не зразумеў. І гэта сапраўды было дзіўна, што Макрон так жорстка і прынцыпова ацаніў Расію. Тым больш важна, што ён зрабіў гэта публічна. Ён пераказаў французскаму грамадству, што мы маем абсалютна дакладную інфармацыю, што Расія рыхтуе вайну супраць Еўропы, а значыцца супраць Францыі. І ў гэтай сітуацыі гэта выклік для нас, для грамадства. Мы павінны павялічыць выдаткі на абарону, мы павінны прапанаваць наше лідарства для Еўрапейскага Саюза. Гэта менш стану, як кажуць палякі, да? Гэта вельмі моцная пастава. Ён, конечно, выкарыстаў момант, што яшчэ няма канцлера Германіі, Мерца, і ўзяў ініцыятыву на сабе. Але добра, калі да гэтага далучыцца пазней новы канцлер Германіі і две лідзіруючыя краіны, якія стварылі Еўрапейскі Саюз, фактычна будуць гэтымі лідарамі ў падтрымцы Украіны, у падтрымцы каштоўнасцяў, у падтрымцы абароннай палітыкі Еўрапейскага Саюза, і важна, каб яны пачулі пра Беларусь у гэтай сітуацыі, што да, заўтра раніцай не адбудзецца змена ў Беларусі. Хаця кажуць, апошнім часам Лукашенко не вылазіць з клінікі гэтай сваёй у Ждановічах, да, што штосьці са здароўем не ўсё добра. Так вось, не адбудуцца змены, але рыхтаваць іх патрэбна. Значыцца, трэба намаляваць перспектыву дэмакратычную Беларусі, у гэта інвеставаць чалавечы рэсурс і іншыя магчымыя рэсурсы. Наколькі гэта магчыма? Бо знянацку заўтра Лукашэнкі няма. Таксама мы павінны мець нейкую моц, да? Моц, не нейкую, а моц дзеля таго, каб змены ўсё ж такі адбыліся на нашу карысць. Спадар Павел, просто удакладненне акурат такі сёння з гэтай нагоды не ў нашым эфіры, там троху раней у эфіры з Розай Турарбекавай было пытанне, заўважылі гледачы, і я заўважыў раней, што калі была Трампам пасля вось гэтай сітуацыі з Зеленскім, этой спрэчкі, скандала,
беларускія лідары беларускіх дэмсіл ну как бы асудзілі вось такія паводзіны Трампа, сталі на бок Украіны, сталі на бок, падтрымалі заявы еўрапейскіх лідараў, якія выказвалі падтрымку Зеленскага. Нават хутчэй зрабілі заяву ад еўрапейскіх лідараў. Да, вот Павел Латушка нават больш востра так вот пазіцыю такую вельмі крытычную заняў у дачыненні да Белага дома і пытаюцца, а ці ў той сітуацыі сёння дэмсілы беларускія, каб вот так вот востра выказвацца ў бок ЗША, Трампа і гэтак далей, можа было трэба... Ну, гэта ж пытанне. Ну, я думаю, давайте таксама это пытанне да гледачоў. Калі ласка, каментуйце. Ну, ёсць жа пытанне каштоўнасцяў. Калі мы адмаўляемся ад гэтых каштоўнасцяў, а тут узнікла гэтае пытанне каштоўнасцяў. Яшчэ раз, калі дыктатарам называюць абранага дэмакратычным шляхам прэзідэнта, калі кажуць, што яго 4% падтрымкі, калі кажуць, ну, фактычна тое, што мы чуем ад расійскай прапаганды, і пазней мы бачым, што адбываецца ў Белым доме і разумеем, што гэта же не праблема з вопраткай Зеленскага, не праблема ў паводзінах у захаванні Зеленскага, а гэта было фактычна падрыхтаваная гісторыя, што рашэнні аб спыненні ваеннай падтрымкі былі фактычна апрацаваныя, а пазней агучаны у незалежнасці ад таго, як бы прайшла гэтая сустрэча, што гэта ўсё рыхтавалася. Ну, мы будзем падманваць сябе, будзем падманваць Украіну, украінцаў, і далей куды мы пойдзем. Ці на сённяшні дзень вось хтосьці мне можа сказаць цвёрда, што можна разлічваць на падтрымку дэмакратычных пераўтварэнняў у Беларусі з боку новай адміністрацыі ЗША. Я бы вельмі гэтага хацеў. Я першы, хто гэтага хоча. Але рэальна, давайте паглядзім, ці ёсць хоць нейкія прыкметы, хоць у чымсьці, да, што калі так паступаюць з Украінай, то будзе іншая палітыка ў адносінах да Беларусі. Хтосьці ў гэта верыць? На жаль, я сёння не веру. Але я спадзяюся, што ўсё ж такі спадзяюся, што ўсё пераменнае ў жыцці і сёння, што адбываецца, таксама прывядзе да... Бо я ж аптыміст. Хаця, гледзячы на факты, на ўсе тыя крокі, рашэнні, якія прымаюцца, аптымізму тут не шмат. Перадзел свету адбываецца. Просто на вашых вачах адбываецца перадзел свету. Лічацца 3 гульцы. Гэта Расія, ну, першая ЗША, зразумела, гэта Кітай і Расія. І вось будуць каштоўнасці ў бок пастаўленыя, а галоўнае, калі хтосьці мне сказаў таксама з дыпламатаў месяц перад прыняццем рашэннем новай адміністрацыі ЗША, што яны выйдуць з Савета па правах чалавека ААН, я быў здзіўлены. Але той же самы мне чалавек сказаў, што наступным крокам будзе выхад з ААН, Арганізацыя Аб'яднаных Нацый. Савета па правах чалавека ЗША выйшлі. З ААН яшчэ не. Спадзяюся, што гэта не адбудзецца. Але на Генеральнай асамблеі ААН уносіцца рэзалюцыя, дзе Расія ўжо не агрэсар. На Савеце бяспекі ААН гэта рэзалюцыя ўсё ж такі праходзіць, таму што не карыстаюцца справа вета Брытанія і Францыя. Чаму яны не скарысталіся? Я спрабаваў знайсці адказ на гэтае пытанне, сёння магу адказаць. Яны спадзяваліся на тое, што ім удасца пераканаць Трампа, але ўжо не спадзяюцца. І мы бачылі з вамі заявы і Макрона, і прэм'ер-міністра Брытаніі на гэты конт, і прэм'ер-міністра Польшы. Ну, конечно, мы не маем урада, мы не маем армію, войскі, тэрыторыю, і нам молчать в тряпочку, да, у куточку сесці і папіскиваць як мышка. Ну не, ну неяк так не адпавядае гэта майму характару. Ёсць каштоўнасць. Перачакаць. Я, конечно, разумею, што Лявон Артурович спявае чаканне дастала, але, ну, стратэгія. Глядзіце, у нас была дыскусія таксама ў кабінеце. Ёсць пазіцыя кабінета. На гэты конт кабінет не выказваўся. Ёсць пазіцыя палітыка. Давайте глядзець, што гэта была пазіцыя палітыка Паўла Латушкі, а кабінет чакае. Вот так вот размеркавалі. Спадар Павел, коротко для вас два апошнія пытанні. Першае, мы ўзгадалі вось гэтае вызваленне палітвязняў, апошняе, которое Крыс Сміт вывез 3 чалавек, а з таго часу нешта ціха, маўчок, ніякіх ні сігналаў, ні вызваленняў, на гэтай конты прапагандысты маўчаць. Гэта што можа азначаць? Я думаю, што ў цішыні штосьці адбываецца. Ну, такія пытанні не павінны мець публічны характар. Я думаю, Лукашенко рыхтуецца да крокаў дзеля таго, каб вярнуць сваю суб'ектнасць, дзеля таго, каб вярнуцца ў міжнародную прастору і згуляць на гэтых перамовах нейкую гульню
для яго гэта будучыня, для яго это існаванне, для яго это жыццё, яго ўласны лёс, ён будзе гэта рабіць. І так што мы пабачым, я думаю, бліжэйшым часам яшчэ нейкія крокі з боку Лукашэнкі. Вы не выключаеце таго, што скажуць, рэал-палітик, чаго не працягнуць ужо руку, Мне падаецца, што еўрапейцы стаяць вельмі жорстка, і тут ёсць абсалютная мяжа, праз якую Лукашенко ніколі не пройдзе, гэта падтрымка у вайне супраць Украіны. І тут Лукашенко не зменіць сваю палітыку. Ён, дарэчы, я ўзяў з сабой вось гэтую дамову, договор о гарантиях безопасности между Республикой Беларусь и Российской Федерацией, в рамках союзного государства. И вот гэтая дамова им подписана, и он уже гэтую мяжу ніколі не перойдзець, он полностью продал военный суверенитет Беларуси и Российской Федерации. Цікавы артыкул 5 гэтага пагаднення, где фактично без усялякіх подставаў можно увозить российские войски на территорию Беларуси, размещать войсковые объекты. Цікава, что российские войски маюць право войти на территорию Беларуси и объекты разместить, а у адваротным ситуации, то это не прописано для Беларуси. Чаму Лукашенко, я хочу запытаться, Лукашенко, а чаму ж вы не уписали, что у Смоленской области могут быть военные объекты Республики Беларусь? Ці у Псковской области белорусскую армию уведем? Это ж двухбаковая дамова. Продал белорусский военный суверенитет. Так что тут европейцы не зменяць палітыку, бо яны бачаць, что Лукашенко абсолютны хаўруснік, и он будзе выконваць волю Кремля, и он не зменіць гэтую палітыку, и таму санкции будут захоўвацца до таго моманту, пакуль он не зменіць гэтую палітыку. Перспектыў зменаў я тут не бачу. А нейкая пэўная легітымізацыя яго з боку ЗША, вось нейкія дамоўленасці, нейкія пагадненні, можа быць, узмоцняць нейка ці адцягнуць ці ўзмоцняць суверэнітэт. Глядзіце, зараз вельмі крызіс у адносінах ЗША і Еўрапейскага Саюза, страчан давер. То есть еўрапейцы зразумелі, і яны публічна гэта сказалі, што еўраатлантычскае партнёрства, такое, якое існавала на працягу 80 гадоў, больш не існуе. Все. Мы павінны, і французскі прэзідэнт аб гэтым сказаў, і будучы канцлер Германії сказаў, аб гэтым сказаў прэм'ер Польшы, мы павінны разлічваць на сябе, на еўрапейцаў, на еўрапейскі саюз. Наша бяспека – гэта тое станоўчае, што можа зрабіў Трамп. Ён абудзіў еўрапейцаў, яны пачалі ўжо штосьці рабіць. Да? Для нас моцна Еўропа выгадна, правильно? Таму гэтай гульня нейкая з Лукашэнкам з боку Злучаных Штатаў Амерыкі, яна можа спрацаваць толькі ў такім кантэксце. Калі Лукашенко пойдзе на нейкія моцныя змены ва ўнутранай палітыцы, зразумела, што Еўрапейскі саюз на гэта таксама адрэагуе. Калі ён вызваліць усіх палітзняволеных, калі ён спыніць рэпрэсіі, Еўрапейскі Саюз таксама на гэта пойдзе. Але Еўрапейскі Саюз не пойдзе на адмену санкцый за вайну. Не пойдзе, бо яны разглядаюць сёння рэжым Лукашэнкі як хаўрусніка Пуціна, як абсалютна падпарадкаваную тэрыторыю Пуціна, не самастойнага палітыка, які прадаставіць тэрыторыю для агрэсіі супраць Еўрапейскага Саюза. Прэм'ер Польшы прама кажа у парламенце польскім у пятніцу, што наступныя дзеянні, там я можа працытаваць не змагу, умоўная агрэсія можа адбыцца не толькі ў бок Украіны праз 3-4 гады, а ў адносінах да кагосьці больш вялікага, большага, па маштабу. Гэта значыцца супраць Еўрапейскага Саюза. Перадусім давайте паглядзім на Латвію, на Літву. Вось будуць зараз вучэнні Захад 2025. Вось Лукашенко, калі хоча паказаць змену сваёй палітыкі, няхай выйдзе заўтра і кажа, вучэнні Захад 2025 не адбудуцца, альбо гэта будуць вучэнні на мапах, тэхнічныя вучэнні. Бо калі яны задэкларавалі, што туды прыедзе больш военнослужащих, чым гэта было ў 2021 годзе, а ў 2021 годзе было 200 тысяч военных прымала ўдзел у вучэннях. Колькі на тэрыторыі Беларусі не скажу, не было такой адкрытай інфармацыі, то гэта пагроза для Украіны. Украіна, якая зараз вельмі цяжка змагаецца на фронте, уяўляць сабе, будзе вымушана накіраваць свае рэзервы на абарону мяжы з Беларусю. І вось тут праблема. І калі Лукашенко гэта зробіць, хто будзе здымаць санкцыі супраць яго? Ніхто. Абсалютна. Ён пакажа сябе хаўруснікам Расіі, поўнасцю падпарадкаваным Расіі, які праводзіць антыеўрапейскую з пагрозамі ваеннымі і антыукраінскую палітыку. Все. То есть так что все в руках Лукашенко. Я ведаеце, калі часто казалі, вось давайте менять, давайте контактаваць з Лукашенком, давайте дамовімся. Чаму мы яго павінны пераконваць? Ён дакладна ведае, што трэба зрабіць яму дзеля таго, каб быць больш самастойным у Беларусі і дзеля таго, каб змяніць еўрапейскую палітыку ў адносінах да сабе. Ён дакладна ведае. Пытанне, чаму ён не робіць? Бо ён не ў стане гэта зрабіць. І ідэалагічна ён абсалютны саюзнік Пуціна.
Ну і на завяршэнне, можа я памыляюся, спадар Павел, але у мяне склалася такое ўражанне, калі раней вы стаялі на вельмі жорсткай пазіцыі, скажем, вызвалення палітвязняў толькі праз ціск, праз санкцыі, праз усё астатняе, то ціск змусіце пайсці на саступкі, то зараз вы дапускаеце магчымасць нейкага гандлю там самы санкцыі. Менавіта гэта ж і ёсць ціск. Калі нас крытыкуюць шаноўныя паважаныя палітыкі з вялікім бэкграундам, што гэта здрада дзяржаве, гэта жах гэтай санкцыі, то я паўтараю яшчэ раз, усе гэтыя гады і офіс Ціханаўскай, і народнае антыкрызіснае ўпраўленне, і кабінет працавалі на тое, каб узмацніць санкцыйны ціск. І сёння гэта тая моц, якую мы маем, да, у руках. Мы яго часткова трымаем, таму што еўрапейцы і таксама амерыканцы да учарашняга дня, не ведаю, спадзяюся, да сённяшняга, пытаюцца, што з імі зрабіць. І вось гэта інструмент ціску. І тут аказвае, што Лукашенко першы пастукаўся ў дзверы да амерыканцаў і кажа: я гатовы пайсці на саступкі, адмяніце санкцыі. І вось тут узнікае пытанне: ёсць амерыканскія санкцыі, но, на жаль, мы ўвайшлі ў геапалітычную сітуацыю іншую. І ёсць еўрапейскія санкцыі. І вось за што можна прыпыніць амерыканскія санкцыі, за якія дзеянні Лукашэнкі мы перадалі наше бачанне. Ёсць заява аб'яднанага пераходнага кабінета. Гэта першае — спыненне рэпрэсій, вызваленне ўсіх. І трэцяе — гэта дэкрыміналізацыя грамадска-палітычнага жыцця. Там ёсць яшчэ шэраг пунктаў, якія мы не публічым. І ёсць еўрапейскія санкцыі. Але еўрапейскія санкцыі завязаны ўжо на штосьці большае. Гэта гібрыдная вайна, гэта вайна супраць Украіны, дапамога, гэта і лібералізацыя палітычная ў кантэксце круглага стала ў Беларусі, ці датэрміновых мясцовых выбараў, гэтак далей. Гэта наш інструмент ціску, гэта не гандаль. І я лічу, на сённяшні дзень, і у меня будзе сустрэча ў сераду у МЗС Польшы, як старшынства Польшы, па пытаннях санкцый, і мы будзем абмяркоўваць, якія дадатковыя санкцыі Еўрапейскі Саюз можа выкарыстаць. Мы накіруем на гэтым тыдні нашы прапановы амерыканскай адміністрацыі. Мы будзем гэта прапаноўваць амерыканцам, не гледзячы на ўсё, на розныя сітуацыі. З ірландскім генеральным дырэктарам мы размаўлялі, і ён таксама выступае за ўзмацненне санкцый. Так што санкцыі будуць выкарыстоўвацца да той пары, пакуль Лукашенко не зменіць палітыку. І ён ведае, як спыніць санкцыі. Гэта трэба змяніць палітыку. Так што тут якой гандаль? Це зразумела і ясна. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу размову, хаця, як вы бачыце, са спадаром Павлом Латушкам можна гаварыць, ну, калі не бясконца, то доўга, прынамсі, і заўсёды будзе цікава. А таму, каб не адрывацца надоўга ад таго, што можа вам распавесці спадар Павел, подписывайтеся на яго YouTube канал. Штодня там з'яўляецца некалькі відэо, як мінімум, одно, дзе ён толькі час знаходіць у любым выпадку. Это дзіўны чалавек, столькі энергіі, столькі працаздольнасці. Але сацыяльныя сеткі таксама, і Латушкі, і НАУ, і аб'яднанага пераходнага кабінета, паўсюль там ёсць інфармацыя, так што заходзьце, подписывайтеся, небяспечна чытайце, глядзіце без подпіскі. Тое ж самае датычна і YouTube канала Еўрарадыё. Ставце свае падабаечкі, націскайце на званочак, расшэрвайце, і стрымінговая платформа Беларусь Tomorrow. Таксама падтрымлівайце беларусаў па ўсім свеце, як беларусаў Бельгіі, якія робяць збор для каліноўцаў да Дня волі, так і беларусаў ЗША. Спасылачка ёсць у нас, подпіс пад петыцыяй ваш вельмі патрэбны. Дзякуй вялікі. Калі можна з завяршэння, ставце лайки, калі ласка, на трансляцыямі, пад трансляцыямі Еўрарадыё. Я гэта заўсёды раблю і заклікаю ўсіх гэта рабіць. Гэта адна з самых лепшых платформаў інфармацыйных, якая дае магчымасць выказацца усім. І яшчэ напярэдадні 25 сакавіка, 23-го плануецца мерапрыемства ў Варшаве, папярэдне так вырашае арганізацыйны камітэт. У іншых гарадах у Еўропе, у свеце, калі ласка, выходзьце, вельмі важна паказаць, што нас шмат. Калі для вас вы лічыце гэта небяспечна, бо мы ведаем, як рэжым выкарыстоўвае інструменты кантролю, фіксацыі, то маскі, акуляры, калі ласка, парік, я не ведаю, што заўгодна, але галоўнае, прыходзьце. Мы павінны паказаць, што мы хочам вольнай, незалежнай Беларусі. Бо інакш тады пытанне: а чаму нас павінны падтрымліваць амерыканцы? Чаму нас павінны падтрымліваць еўрапейцы, калі мы самі не можам нават за мяжой выйсці? Я заклікаю ўсіх. Вельмі важны дзень. Гэта нашае самае галоўнае свята. Прыходзьце. Дзякуй вялікі. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве.